вечір, дівчинки і хлопчики. Ой, хоча, здається, для нас він не вельми добрий. Я тільки що такое почула, такое! Добрий вечір, сябри. Салют, Яна. Привітання, Топа. Як добре, що ти з'явився. У мене вельми серйозне питання. Откажеш? Обов'язково. Я ж відомий майстер відказувати на серйозне питання. Задавай. Топочка, а як ти лічиш? Ось наш покойчик до свята добре упригожений? І це твоє серйозне питання? Ого. Ну і сміх. А нічого смішного я не бачу. Отказывай давай. Ай, Яночка, ти сама що? Не бачиш? Ой, яка елочка у нас чудовна. Во, гірлянди кольорові. І цацки пригожі. Мені самой так здавалося. Ну, а що ж здарилося? А я тільки що почула розмову Еліни. Яна комусь говорила про пригожі елки і про інші країни. О, а з ким я не розмовляла? Ой, на жаль, не почула. Я якраз тільки увійшла, і покуль розпроналася, Еліна зникла. Ай, ну, зникла і зникла. Ну, полетіла нікуди по своїх космічних справах. Хутко вернеться. Топа, як ти можеш бути таким спокійним? Ти що, не розумієш? Еліні не сподобалося, як ми на свято упригожили покойчик. І Яна полетіла у інші країни. І що? Як що? Яна посябрує з іншими дітками, з тими, у кого покойчик лепш упригожений, і буде до їх у гості прилітати, і з ними космічними новинами ділитися. О, не може такого бути. Але ж я сама чула. Яночка, так що ж тоді робити? Як що? Упригожувати покойчик наново. Почекай. Ти пропонуєш зняти з нашої пригожої елочки упригоженні, а після наново її упригожить? І гірлянди, і цацки переставить по-іншому? Ні, думаю, гэта не допоможе, бо проблема не у гэтым. А у чим? А у тым, што Еліні не хапіла ў нашым пакойчыку навагодняга убрання. Не хапіла? Ого. А колькі павінна быць ёлак у пакойчыку, на твой погляд, а? 2, 3, 4? Може, патрэбны цэлы навагодні лес? Толькі, як мы у гэтым лесе будзем калыханку весці? Як нас глядачы убачаць. Ау! Ау! Не-не-не, так справа не пойдзе. Ведаеш, што я табе скажу, Яночка? Не трэба нам больш ёлак. А што ж мы будзем тады рабіць з Элінай? А мы ёй растлумачым, што ў невялікім пакойчыку дастаткова адной прыбранай ёлачкі. Ну, калі вельмі хочацца, можна яшчэ паставіць некалькі маленькіх ці прымацаваць на сцены упрыгожаныя навагоднія галінкі. Космічнае прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры зорны вечар, сябры. Эліна, салют! Ты вярнулася! Прывітанне, як здорава, а то мы перажывалі. Ага. З чаго вы вырашылі, што я не вярнуся? І чаму перажывалі? Просто я выпадкова пачула твою размову, Эліначка. Калі ты з кімсьці абмяркоўвала навагоднія ёлкі і іншыя краіны. Ага, вось я і падумала, што табе ў нас не спадабалася. І ты паляцела шукаць, дзе навагоднія дрэўцы прыгажэйшыя. І мы вырашылі, што ты да нас не вернешся. Як? Што як? Як вы маглі такое падумаць? Вы мае сябры, а з сябрамі так не паступаюць. Ой, а што ж я тады пачула? Маю размову з Марсам Нептунавічам. Просто я вырашыла напісаць працу пра тое, чым жыхары розных краін свету упрыгожваюць сваіх навагодніх красунь. А іх упрыгожваюць па-рознаму, не толькі шарыкамі і каляровымі гірляндамі. Топа, і ты зацікавіўся? Добра, раскажу, пра што я паспела даведацца. Ой, расказвай! Деткам, думаю, таксама будзе цікава.
Калі для вас чырвоныя яблыкі, просто яблыкі, для французаў ёлачнае упрыгажэнне. На зялёных галінках яблыкі сапраўды выглядаюць вельмі прыгожа. Яблыкі ў гэтай краіне заўсёды сімвалізавалі дабрабыт. А там і зараз так робяць. Робяць, але аднойчы, калі яблычкі не ўрадзіліся, прыйшлося ўпрыгожваць навагоднія галінкі шклянымі і драўлянымі шарыкамі. Ой, яны выглядалі як цацачныя яблычкі на ёлачках. Ай, малайцы французы, добра прыдумалі. Ага. А грэкі ўпрыгожваюць галінкі цацкамі ў выглядзе смачнага граната. Ой, таксама прыгожа атрымліваецца. У Італіі любімая цацка на Новы год калядная палена. Ой, яно такое смешнае, з вочкамі і на ножках. А ў Фінляндыі галоўнае навагодняе ўпрыгажэнне цацкі з саломы. Ой, яны падобныя на нашы, беларускія. А ў Нарвегіі галоўныя навагоднія персанажы міссе. Ой, Яны падобныя да гномікаў. Яны вельмі добрыя і прыносяць дзеткам падарункі. Колькі цудоўных навагодніх традыцый. ой, Іліначка, у цябе атрымаецца такая цікавая праца. Але ведаеце, што я вам скажу? Наша ёлачка самая прыгожая, цацкі самыя лепшыя, а свята з вамі самае вясёлае. Як прыемна гэта чуць. Ой, значыцца, ты нікуды ад нас не паляціш? Толькі каб даведацца пра нешта новае і расказаць потым вам. Вось як усё выдатна вырашылася. Таму давайце ўжо глядзець цікавы зямны мультфільм. О, давайте, вы ж ведаеце, як я гэта люблю. Ой, мультик скончыўся. Ліначка, можа яшчэ пра навагоднія традыцыі ў розных краінах раскажаш? Не, на сёння хопіць. Ага, бо зараз час рыхтавацца да адпачынку. Таму хуценька адпраўляйцеся чысціць зубкі, мыць тварыкі, ды класціся спаць. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі